Штогод у сярэдзіне мая прафесійнае свята адзначаюць работнікі фізічнай культуры і спорту, а прывіваць маладому пакаленню любоў да іх і гадаваць спартсменаў не толькі неабходна, але і цікава. Пра сваю работу і спорт, з якім ідзе па жыцці, нашаму тэлеканалу распавёў трэнер-выкладчык дзіцяча-юнацкай спартыўнай школы, прызнаны па выніках мінулага года адным з лепшых у сваёй прафесіі Пётр Табуноў. Вольнай барацьбой герой нашага сюжэту зацікавіўся ў 9 гадоў і да цяперашняга часу ўжо сам вучыць дзяцей гэтаму спорту. Прафесійны стаж мужчыны немалы – 43 гады. Пачынаў настаўнікам малодшых класаў, затым працаваў дырэктарам дзіцяча-юнацкай спартыўнай школы, а цяпер ён трэнер-выкладчык. Сейчас у нас и девочки, и мальчики. Женская борьба начала развиваться, я стоял у ее истоков где-то с 2000 года. И набрали хороших девочек и мальчиков. Возраст от 9 до 11 лет. Но сейчас уже ребята у нас взрослые, до 18 лет мы работаем. Приходят вечером даже и старше, тех, кто раньше тренировался. Ну а по группам, у нас, конечно, дети от 9 лет и где-то до 16. Это мы пока не передаем им высшее звено. На сённяшні дзень вольнай барацьбой у раёне займаецца каля 80 чалавек. Хтосьці прыходзіць сам, кагосьці прыводзяць сябры і бацькі. І вялікая частка дзяцей у гэтым спорце застаецца. Это самый энциклопедичный вид спорта, то есть который включает в себя и игровые виды, и акробатику, и гимнастику, и шахматы даже, если хотите. Потому что борец, который не умеет читать мысли на ковре, он высоких результатов не достигнет. Психологически это, во-первых, должен быть устойчивый, уравновешенный человек. Если он не уравновешен, значит, он где-то и по жизни такой будет. Он должен быть уверен в себе, и обязательно мы вкладываем элементы психологии именно чтобы к жизни человека подготовить. Намаганні выкладчыка не праходзяць дарма. І шклоўскія спартсмены паказваюць уражлівыя вынікі на розных спаборніцтвах і турнірах. У тым ліку рэспубліканскім турніры па вольнай барацьбе памяці Мікалая Карначонка, які праходзіць у Шклове. А сам Пётр Табуноў выступае на ім галоўным суддзёй. Я, когда пришел сюда, этому турниру было 5 лет. Вот сейчас у нас уже 38-й турнир прошел. Все эти турниры, остальные, которые, это уже более 30 турниров провел я. Скажите, а вообще тяжело учить детей? Тяжело. Я скажу, что тяжело учить детей, особенно когда они не подготовленные. То есть сейчас немножко сложнее с этим стало, потому что физическим нагрузкам и родителей, и обстановка, эта компьютеризация, эти телефоны, они не дают возможности детям на улице развиваться. Они в компьютере, может быть, сильны и бегают там хорошо, но физически немножко надо все же... И борьба здесь, в этом зале, она дает эту возможность именно развиваться физически. Пётр Пятрович для дзяцей і трэнер, і сябар, і добры дарадчык. Ён не толькі вучыць іх вольнай барацьбе, але і дапамагае выбраць правільную дарогу ў жыцці. Перадаў любоў да спорту наш суразмоўца і сваім сынам, і мноству шклаўчан, якія ўдзячныя яму ўсёй душой. Скажи, за что ты уважаешь своего преподавателя? То, что он хорошо показывает приемы, учит маленьких детей, и подсказывает, когда надо критические моменты, он подсказывает то, что делать. Он добрый, хороший, помогает в трудную минуту и поддерживает на соревнованиях. Суддзя вышэйшай нацыянальнай катэгорыі, старшы трэнер абласной каманды па вольнай барацьбе сярод дзяўчат. Ён падрыхтаваў каля 30 майстроў спорту Рэспублікі Беларусь, каля 90 кандыдатаў у майстры спорту і спартсменаў першага дарослага разраду, 2 майстроў спорта міжнароднага класа. А ў паўсядзённым жыцці яшчэ рыбак і пчаляр. Але нягледзячы на дасягненні, Пётр Пятрович застаецца чалавекам сціплым і тым, хто любіць справу ўсяго свайго жыцця. А напярэдадні прафесійнага свята віншуе з ім сваіх калег. Коллегам пожелал бы я единственное того, продолжение нас, тех, кто в нашем возрасте, доработать так, чтобы не было
нам стыдно за свою работу. А молодым, ребята, терпите, трудитесь, и все придет.